не здолелі. 8-й тур матча за команду АБФ У-19 і будем глядзець за тым, што будзе адбывацца сёння. Традыцыйны фотосет значым мы, што ў гісторыі супрацьстаяння толькі аднойчы Гомель здолеў забіць у вароты Зоркі, і было гэта ужо далёкім для нас. Знаходзіцца каля мяча расіянка Валерыя Ярэцкая і яна шотцы Настасья Баркова нумар 2. Далей нумар 4 Валерыя Ярэцкая, тая дзяўчына, якая ледзь не Макслайн на жаночай лізе. Яшчэ адна падача з вугла поля, удар па воротах і выходзіць наперад Зорка БДУ. 1-0 у нашай сустрэчы і адкрывае лік усё ж такі фаварыт. Казалі мы, што не вельмі много момантаў зараз было ў Зоркі. Елизавета Гіба пасля стандарта пераводзіць мяч у стылі яе роднай школы. Тым часам Зорка ў сваёй атацы можа ўзнікнуць небяспечны эпізод. Падачу ў штрафную і папярэчына ратуе зараз Гомель. Бываецца у нас сустрэчы. Першая ліга таксама распачала свой гульнявы дзень, і на стадыёне Дынама Юні пакуль што лік не адкрыты. Дынама 2 і Астравец гуляюць 0-0. Удар па варотах і небяспечна было насамрэч. Правядзіце вечар пятніцы з беларускім футболам. Сапраўды прыемна можна правесці час. Но тым часам Зорка, Елизавета Гіба здалёк прабівае, вымушаючы Настасью на Мінск. І вось у 2 дні так кампактна гэты тур у нас і будзе праведзены. У нядзелю матчаў жаночай лігі. Далёкая перадача, ёсць магчымасць выбегчы ў контрвыпад і даходзіць мяч да штрафной, удар па варотах, але ж ратуе сваю каманду Ганна Кавалевіч, стракаецца, гуляе на партнёрку, якая знаходзіцца на краі поля. Вось гэтым краем проста Тацяна Шарашавец разгортваецца наступ Зоркі, падача ў штрафную, але ж гамельчанкі першую спробу блакуюць, спроба нумар 2, удар па варотах, і ён таксама. Працягваецца атака Зоркі, далёкі удар, блакуецца ён і сваімі, і чужымі. Кулешова адбірае мяч без парушэння правілаў. Шарашавец на падбор і падача ў штрафную, удар па варотах, і гэта 2-0. Гэта Зорка БДУ, гэта Юлія Ігнатьева. Не заўсёды яна да мячоў паспявала, але ж зараз Юля зрабіла ўсё дакладна, у патрэбнай зоне заставалася. Але ж у гэтай атацы можам мы зазначыць пару. Юля, ёсць пэўная праблема з шыяй у 4-го нумара гомельскай каманды, і пакуль дзейнічаюць зялёна-белыя 10-11. Яшчэ адна спроба Зоркі, якая ледзь не сканчваецца аўтаголам. Вельмі блізка было, удар па варотах, і 3-0 у нас на карысць мінскай каманды. Не забіў Гомель сам сабе, але ж дазволіў гэта зрабіць. Ярэцкая вяртаецца, Лукашэнскую пас ідзе, падае Ганна. Ой-ой-ой, які момант мог зараз адбыцца, але ж Мацыяўска з гэтым эпізодам усё зрабіла як патрэбна. Удар па варотах з-па-за межаў штрафной, прабівае у нас Вікторыя Тихан, і працягваецца атака Зоркі. Яшчэ адна падача, скідка, Кулешова, удар па варотах. Працягласці гуляюць у пэўны від футбола. Падача ў штрафную, Зорка на пазіцыі цэнтральная абаронца апынулася, згуляла на Кашынскую, тая далей на край. Шарашавец на Гібу, Гіба здалёк прабівае, але для Мацыяўска на чэмпіянаце свету здавалася б, у суперніках была не самая моцная зборная Сейшэльскіх астравоў, якая толькі двойчы прымала ўдзел нават не ў чэмпіянаце свету, а ў кубку афрыканскіх нацый, і лепшае, што яны здабывалі там, не здабывае зараз БДУ, і 3 забітых галоў. Но тым часам Мацыяўскас у нас адпраўляецца мяч у штрафную, удар па варотах, і 4-0. 38-я хвіліна, яе пачатак становіцца шчаслівым для Зоркі БДУ. Чакаем паўтора нашага эпізода. Шваць Тацяна Пружина выйшла у нас на футбольное поле. Падача ў штрафную, але Мацыяўска Шарашавец ляціць
Да, штрафной, падае мяч у гэтую самую штрафную. На подборы Куляшова, удар по воротах, и ідзе мяч па-за межамі створу. Под 17 номером будет дзейнічаць гэтая футболистка. Номер 8 Валерия Неберова, номер 10 Анастасия Савицкая, номер 13 Ксения Барсукова, 14 номер Мария Глушенко, номер 17 Агана Рэу, 19 и Наталья Радзивилович. Разгулять не атрымліваецца. И перадача наперад, зноў жа Ярэцкая, супраць Крысціна Смалоўская, Ярэцкая прабірае суперніцу, Ярэцкая прабівае па воротах, і Ганна Кавалевич ледзь не Настасія Мацыеўска з тым, каб эпізод пабачыць, падача ў штрафную, удар па воротах, і галкіпер Гомеля ратуе сваю каманду, тройку цэнтральных, а потым тая ж ігруша вяртаецца на край. Шарашавец атрымлівае ад ігрушы перадачу, прастрэльвае штрафную, і няма удара дакладнага. Даходзіць мяч да Шарашавец, тая падае, трапляе ў нагу суперніцы, але ж адскок дакладны для зоркі БДУ. І працягваецца валоданне ў штрафную, удар па воротах. Софія Банадысева і Настасія Кунцевич з'явіліся ў нас на полі. Тым часам Шарашавец, перадача ў штрафную, удар па воротах. Мацыяўска пасля першага удара ратуе, а пасля другога ўсё ж такі у Настасі не атрымліваецца. 5-0 на 67-й хвіліне робіцца лік у нас у сустрэчы. Забівае свой першы гол у тайме нумар 2 зорка, і будзе ўпершыню у сваёй дарослай кар'еры яна забівае. Ну, тым часам табло. Працягваем мы сачыць за дзеяннямі Тацяны Шарашавец, падае она ў штрафную, не атрымліваецца удар. Ідзе ён зараз, і 6-0. Лік у нас становіцца. Мацыеўскас у нас, здаецца, вельмі ўпэўненую гульню праводзіла, але зараз не здолела зафіксаваць. Пакуль там не змяняецца. Маладзечны Нафтан у вышэйшай ліге гуляюць 0-0. Ну, а Дынамо-2 я перахапляю, але ж Баркова вяртае валоданне сваёй камандзе. Добрая перадача ў бок Рэут. Ганна з мячом, але ж не скарысталася яна гэтым самым мячом, як мае быць. Кавалевич выходзіць з бара. Ігруша, падача на мяжу штрафной, барацьба там за мяч. Банадысева выйграе гэтую барацьбу для сваёй каманды. Плесюк, падача, Шарашавец прабівае па воротах, але ж робіць яна гэта разам са свістком арбітра, і жоўтая картка ў нас для адной з футбалістак Гомеля ад Юрыя Круша. І тым не менш не даў арбітр Тацяне Шарашавец дакладна прабіць па воротах, але дае пенальці. Гучыць свісток арбітра, удар па воротах. Здагадваецца галкіпер, у які кут пойдзе мяч, але ж занадта моцна прабівае. Ціха пачне чэмпіянат гульнёй з Гомелем, у якой не прапусціць. Яшчэ адна падача. Кавалевич в асноўных 90 хвілін, і вось апошняя хвіліна асноўнага часу у нас з вами распачалася над мінскім стадыёнам Цар БДУ. Ідзе мяч у штрафную, але ж демонстраваў жоўтую картку, даў футбалісткам Гомеля адправіць мяч у гульню і даў фінальны свісток да нашай сустрэчы. І сустрэнемся на яго гульнях у эфіры YouTube каналаў АБФФ і жаночы футбол Беларусі. А пакуль да пабачэння і добрага вечара.